Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю. Нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вамі Ганна Панцялеева і Дмітрий Карась. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. сёння ў праграме узгадаем, як прайшлі дні культуры Беларусі ў Таджыкістане. Пабываем на юбілеі педагагічнага універсітэта імя Максіма Танка. Павіншуем з 85-годдзям дзіцячую музычную школу мастацтва нумар 1 горада Брэста. Пазнаёмімся з кінастужкай «Каныш», якую прэзентавалі казахстанскія кінематаграфісты. Завітаем на фестываль дзіцячай кнігі ў літаратурна-мемарыяльным музеі Якуба Коласа. Пачуем песні Валерыя Бадзінскага і Валянціны Талкуновай, якія гучалі на канцэрце ў Белдзяжфілармоніі. Убачым, як рыхтавалася прэм'ера оперы Яўген Анегін вялікага тэатра Беларусі. І гэта не ўсе тэмы выпуску. Заставайцеся з намі. Касіў яська нюшыну, лявоніха і кадрылі на зэдліках. На сцэне Таджыкскага дзяржаўнага акадэмічнага тэатра оперы і балета імя Сарыдзіна Айні. Душанбе на гэтым тыдні стаў пляцоўкай дэманстрацыі беларускага мастацтва і традыцыі. На некалькі дзён таджыкская сталіца паглыбілася ў культуру сінявокай, аб'ядноўваючы гледачоў праз музыку, танцы, літаратуру і кінамастацтва. Далучыўся да мерапрыемства і тэлеканал «Беларусь-3». Прапануе разам узгадаць непаўторную атмасферу мерапрыемстваў па ўмацаванні культурных сувязей паміж дзвюма краінамі у наступным рэпартажы. Мінск зарадзіўся на Менке. Душанбе стаіць на Душанбінке. Што яшчэ аб'ядноўвае гарады-пабрацімы, якія падзяляе больш за 4600 кіламетраў, мы даведаліся падчас дзён культуры Рэспублікі Беларусь у гасцінным Таджыкістане. Гэта ўжо чацвёрты візіт майстроў мастацтва Беларусі ў краіну Цэнтральнай Азіі. У мінулы раз багацце нашай культуры тут дэманстравалася ў 2018 годзе. Это одна из важнейших сфер двухстороннее сотрудничество, потому что где-то более уделяя, так скажем, торговой дипломатии, а культурная дипломатия, она остается или оставалась как будто бы позади. Но это основа будущего, это очень важно, потому что знать друг друга, знать традиции, обычаи, культурные особенности каждого народа – это действительно большой вклад в будущее. Гэтым разам часцінкай сваёй шчодрай душы падзялілася творчая дэлегацыя ў складзе 70 чалавек. Цэнтральнай падзеяй стаў вялікі гала-канцэрт, які пазнаёміў з сучасным і традыцыйным мастацтвам беларусаў. Ён стаў не толькі дэманстрацыяй багатай культурнай спадчыны нашай краіны, але і сімвалам сяброўства і культурнага абмену паміж дзвюма дзяржавамі. Мы увидим с вами мощную армию артистов, которая завоевывает сердца наших зрителей, причем это не какой-то пафосный набор слов, это прежде всего практика. В последующем мы видим живой интерес интеллигенции Таджикистана к нашей национальной и академической культуре. Я получил колоссальное удовольствие от лицезрения прекрасного искусства Беларуси, его многогранности. Сегодня мы могли слышать и видеть народное искусство, хореографическое искусство, классическое искусство, хоровое искусство. Вы знаете, сегодня со сцены шло очень такое тепло от нашего прекрасного белорусского народа. Беларусь і Таджикістан ганарацца сваімі традыцыямі і звычаямі. Каларытнае багацце сінявокай было прадстаўлена Нацыянальным акадэмічным народным хорам Рэспублікі Беларусь імя Геннадзія Титовича и Дзяржаўным акадэмічным ансамблем танца Беларуси. Дни культуры – это всегда про Беларусь, про наше национальное, и мы стараемся, чтобы это было действительно ярко, и таджикская публика оценивает те усилия, которые наш творческий десант в Душанбе прилагает для того, чтобы таджикский зритель получил истинное культурное наслаждение. И поэтому, в том числе, хор Титовича, госансамбль танца, мы сюда привезли два больших государственных коллектива, которые одним только своим количеством могут поразить зрителя. Это очень ответственное мероприятие, когда ты представляешь свою страну на международной арене, и ты хочешь действительно подарить свою культуру, поделиться своей такой национальной спадщиной, как у нас говорят, дружественному тебе народу. Музычную эстафету падхапіў дуэт баяністаў з Гомеля «Неба Саунд». Под гучныя апладысменты калектыў выканаў папуры на тэмы беларускіх народных танцаў. Баян – это славянский народный инструмент, и мы считаем, что мы очень близки по духу,
Поэтому, собственно говоря, это в том числе и наш белорусский народный инструмент. Какие мелодии привезли? Конечно же, белорусские народные. В своей массе, чтобы показать нашу идентичность, культуру, вот, наши традиции. Глыбіню беларускай душы праз легендарныя кампазіцыі песняроў перадаў вакальны гурт «Чысты голас». Таджикская публика аплодировала стоячи, подпеваючи добро знакомым мелодиям. Когда мы выступаем с концертами в странах бывшего Советского Союза, мы часто обращаемся к репертуару нашего легендарного ансамбля «Песняры», потому что их песни до сих пор очень хорошо знают и любят. Это беспроигрышный вариант всегда. Главное просто эту песню не испортить, но и вместе с тем как-то преподнести ее по-своему, сделать. Культура аб'ядноўвае і натхняе, дапамагаючы будаваць сяброўства паміж краінамі. Падарунак для прымаючага боку таджикская песня «Мухаббат» на мове оригинала в выкананні Ольги Неумержицкой. Достаточно интересный процесс был изучения этой песни, так как русский текст есть, конечно, это учится гораздо быстрее. Мелодичная, очень красивая. Но когда уже процесс подошел именно к таджикскому языку, здесь было одновременно и сложно, и интересно, но исполнить получилось все красиво и качественно достаточно. И даже сделали комплимент, что получилось практически даже без акцента. Панавала на таджикскай сцэне і акадэмічнае мастацтва. Салісты Вялікага тэатра Беларусі, заслужаная артыстка Людмила Хітрова і Константин Белахвостик прадставілі адажа з балета «Лебядзінае возера» і кранальны харэаграфічны нумар «Романс». У гісторыі нашых краін быў перыяд, калі мы жылі ў адзінай дзяржаве і разам набліжалі мірны дзень. У зале перамогі Беларускага дзяржаўнага музея гісторыі Вялікай Айчыннай вайны залатымі літарамі выбіты імёны 3 таджыкаў, герояў Савецкага Саюза, якія вызвалялі Беларусь ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Боль страты няздзейсненых надзей не сціхае дагэтуль. У памяць пра загінуўшых у выкананні народнага артыста Беларусі Станіслава Трыфанова прогучала одна з самых глыбокіх і драматычна напоўненых песень про войну «Жураўлі» Яна Френкеля. Это самое важное в общении людей вот на этом уровне культурном. Найти общие какие-то точки соприкосновения, и тогда дальше все пойдет. Тогда мы будем дружить, тогда мы будем общаться, торговать. Наверное, будем хорошо и будем процветать, будут наши страны улучшаться, будет уровень жизни наших людей, ну и все будет замечательно. Таму герояў Вялікай Айчыннай вайны працягнула літаратурна-дакументальная выстава «Крывёю сэрца» у Нацыянальным музеі Таджикістана, арганізаваная Дзяржаўным музеем гісторыі беларускай літаратуры і Беларускім дзяржаўным музеем гісторыі Вялікай Айчыннай вайны. Назва экспазіцыі запазычана з аднайменнага зборніка твораў і заснаваная на вершах беларускіх паэтаў. Я думаю, что такие выставки больше приближают нас, мы больше узнаем друг о друге, мы больше помним прошлое свое, мы больше помним свою общую судьбу. Асаблівы гонар нашай краіны стужкі нацыянальнай кінастудыі «Беларусьфільм». У межах дзён беларускага кіно ў Таджикістане на вялікім экране дэманстраваліся сёлетнія прэм'еры. Мастацкі фільм «Чорны замак», документальны «Мара чэмпіёна» і анімацыйны «Песня Сиры». Наверное, это уже традиция. Мы привозим не первый раз в Таджикистан свое кино. Мне действительно приятно, что приехали самые свежие, самые горячие пирожки, которые буквально недавно побывали у нас на нашем главном кинофестивале страны на юбилейном 30 листопаде. И фильмы заняли уже призовые места, хотя они совсем недавно вышли. Вот все это мероприятия должны приводить к этому, чтобы мы совместно сняли фильмы, художественные фильмы, короткометражные фильмы и это анимационные фильмы. Вот это наша мечта. Афіцыйная частка дзён культуры ўключала сустрэчу прадстаўнікоў міністэрства ў галіны дзвюх краін. Міністр культуры Таджикістана Матлубахон Сатарыён з першым намеснікам міністра культуры Беларусі Валерыем Грамадой. Галоўнай тэмай абмеркавання стала ўмацаванне культурнага абмену і сумесныя праекты, якія могуць стаць асновай для развіцця народнай дыпламатыі. Дни культуры с любой страной позволяют наиболее масштабно и полноценно представить свои культурные достижения, свои культурные традиции. Знакавай падзеяй стала падпісанне пагаднення аб супрацоўніцтве паміж Дзяржаўнай філармоніяй Таджикістана і Беларускай дзяржаўнай філармоніяй, накіраванага на ўмацаванне сувязей у галіне культуры і мастацтва.
При непосредственной поддержке лидера нации, президента Республики Таджикистан, многоуважаемого Эмомали Шариповича Рахмонова, была создана комиссия для проведения Дней культуры и было поручено проведение на высшем уровне. Последний раз Дни культуры Республики Таджикистан проводились в 2021 году. И мы тоже запланировали, что в ближайшее время будут обговорены на правительственном уровне проведение Дней культуры Республики Таджикистан в Республике Беларусь. Завершила Дни культуры Беларуси ў Таджикистане выступленне нашых артыстаў у легендарным горадзе Гісар. Калісьці праз гэтае мястэчка праходзіў караван вялікага шаўковага шляху, пра што сведчыць Гісарская крэпасць, адна з самых вядомых гістарычных пабудоў у Цэнтральнай Азіі ўзростам больш за 3000 гадоў. А мы ўпэўніліся ў тым, што культура не толькі аб'ядноўвае і натхняе, яна ўмацоўвае сяброўскія сувязі паміж народамі, адкрываючы шлях для будучых сумесных ініцыятыў. Віцебск на гэтым тыдні сустракаў рэспубліканскую грамадска-культурную акцыю «Марафон адзінства». Цягам 2 дзён там прайшлі ўжо традыцыйныя квесты, майстар-класы і творчыя сустрэчы. Выставы падрыхтавалі Нацыянальная бібліятэка, гістарычны музей, Нацыянальны архіў Беларусі. Здымкі гала-канцэрта «Час выбраў нас» з удзелам мясцовых калектываў і яркіх артыстаў з розных рэгіёнаў краіны правяла творчая каманда Белтэлерадыёкампаніі. Наступным горадам, што будзе прымаць гасцей удзельнікаў марафона адзінства, стане Орша. Там мерапрыемствы акцыі пройдуць 6 и 7 снежня. Очень приятно видеть оживленные, такие знающие глаза молодых граждан. Это вселяет веру в будущее. Ганна, а ты у дзяцінстве чытала аповесць «Міколка паравоз»? Канешне, так. І нават глядзела экранізацыю Льва Голуба і кінастудыі «Беларусьфільм». Мне здаецца, што гэты твор знаёмы кожнаму яшчэ са школьных часоў. Згодны. А на гэтым культурным тыдні адзначалася 125-годдзе з дня нараджэння аўтара аповесці Міхася Лынькова. З нагоды знакавай даты ў архіве музея літаратуры і мастацтва адкрылася выстава, прысвечаная народнаму пісьменніку БССР. Тут можна пабачыць арыгіналы выданняў Міхася Лынькова. На некаторых можна нават прыкмеціць асабісты подпіс творцы. Напрыклад, у кнізе «Векапомныя дні». На паліцах раскладзены лісты, якія пісалі да Міхася Лынькова. Сярод іх зварот вучняў 7 класа да пісьменніка, разважанні настаўніцы пра беларускую літаратуру або словы Васіля Быкова, дзе ён прызнаецца, што з самага дзяцінства чытаў і любіў творы Лынькова. Міхася Лынькова можна казаць вельмі доўга, таму што гэты чалавек даволі вялікую ролю адыгрываў у літаратуры, напрыклад, і ў грамадскай дзейнасці 20-го стагоддзя на Беларусі. Аднак, калі мы прыгадваем пра Міхася Лынькова, трэба сказаць, што гэта яшчэ постаць, якая адлюстроўвае свой час. Дмітрый, як ты лічыш, дзе адначасова можна сустрэць і настаўніцу па хіміі, і фіналістку «Фактар Бай», а таксама народную артыстку Беларусі? Нават не ведаю, мабыць, на яком-небудзь канцэрце. Так, і не проста на канцэрце, а ўсе яны могуць быць адначасова і на сцэне, і за кафедрай на лекцыі ў студэнцкай аўдыторыі, бо ўсё гэта выкладчыкі Беларускага дзяржаўнага педагагічнага універсітэта імя Максіма Танка. Тады зразумела, чаму яны ўсе сустрэліся разам, бо на гэтым тыдні ў БДПУ адзначалі 110-годдзе з моманту заснавання. Пэўна, завітаў на юбілейныя мерапрыемствы і яшчэ адзін выпускнік, наш карэспандэнт Алесь Мойскі. Мой дом, твой дах, пад ім прайшлі студэнцкія гады. Сталеем мы, ты кожны год і зноўку малады. Гэтыя вершы напісаў выпускнік БДПУ, а сёння цяперашнія і былыя студэнты могуць хорам сказаць: «Мы любім БДПУ!» Міністр народнай асветы ў той час Расійскай імперыі ў 1914 годзе падпісаў загад аб стварэнні мінскага настаўніцкага інстытута. З таго часу мінула 110 гадоў, і сёння гэта сучасны перадавы універсітэт, які наладжвае партнёрства з рознымі навучальнымі установамі Беларусі и краін замежжа. Хотел бы отметить то, что Белорусский государственный педагогический университет является базовой организацией стран СНГ по инклюзивному образованию. Это большая оценка и значимость нашего педагогического университета, потому что все основные научные прорывные вещи, методики в области работы детей с особыми образовательными потребностями, они в первую очередь рождаются, координируются непосредственно в стенах этого университета. Поэтому уверен, что этот самый социокультурный феномен, он заключается в том, чтобы быть на шаг впереди того времени, в котором мы живем.
Сімвалічна, што 110годдзе БДПУ адзначае ў год якасці. За апошні час педагагічны універсітэт быў адзначаны прэміяй Урада Рэспублікі Беларусь менавіта ў галіне якасці. БДПУ быў занесены на рэспубліканскую дошку гонару, і калектыў ВНУ атрымаў дзяржаўную прэмію за духоўнае адраджэнне. Да юбілею свае ўзнагароды падрыхтавала і Міністэрства адукацыі. Сярод адзначаных як кіраўніцтва ВНУ, так і звычайныя выкладчыкі. Я з'яўляюся выпускніцай факультэта пачатковай адукацыі роднага універсітэта, вучылася ў магістратуры, у аспірантуры, а зараз працую на родным факультэце. Студэнты факультэта пачатковай адукацыі ідуць працаваць у розныя рэгіёны Беларусі. І прафесія настаўніка пачатковых класаў сапраўды вельмі запатрабаваная. Быць першым настаўнікам для кагосьці – гэта гонар і вельмі важна. Па традыцыі распачаў юбілейны гала-канцэрт універсітэцкі хор «Гаудыамус», у складзе якога таксама ёсць выпускнікі педагагічных класаў, ініцыятарам якіх у свой час быў цяперашні рэктар БДПУ Александр Жук. Ён у гэты вечар як сам атрымліваў падарункі, так і ўзнагароджваў студэнтаў. Педагогические классы – это такие классы, которые ведут подготовку, допрофильную подготовку учащихся 10 и 11 классов. И вот на протяжении 10-11 класса они осваивают факультативный курс введения в педагогическую профессию и уже готовятся стать в это время учителями. Проходят педагогические пробы, проводят уроки. На данный момент у нас каждый 4-й студент – это выпускник педагогического класса. И, безусловно, мы видим в этих ребятах высокий уровень мотивации. Сёлета да юбілею падрыхтавалі мноства канферэнцый, навуковых чытанняў і творчых конкурсаў. Удзельнічалі актыўна ў гэтым студэнцкія арганізацыі, у прыватнасці студсаветы, якія адказваюць за пазавучэбны працэс. Студенческий совет организовывает внеучебную деятельность, то есть мы организовываем акции, например, к каким-то знаковым датам, День знаний, День народного единства, День Конституции, День Победы и так далее. Мы организовываем качественные мероприятия, например, Кубок первокурсников, то есть посвящение, филфактор, различные литературные гостиные, на которых выступают не только наши студенты, но и мы приглашаем других достаточно известных поэтов нашей Беларуси. Сярод выпускнікоў БДУ і фіналісты сапраўднага «Фактор Бай» проекта белтлерадой кампании, такие как Владимир Арутюнян. Решение остаться в вузе преподавать уже было мною принято на первом курсе, когда еще прошлый декан нашего факультета Ирина Ивановна Рыжикова предложила мне. Она видела, видимо, какой-то во мне потенциал, видела, что я отношусь к учебе очень старательно, что мне это все нравится. Она мне предложила: будешь педагогом в нашем университете? Я, естественно, согласился, но она мне так сказала, то, что: Володя, это, если да, то да, это твое мужское слово. Даешь мне его? Даю. И, собственно, я это слово сдержал, я поступил в магистратуру, параллельно принимал участие в шоу «Фактор Бай», магистратуру закончил, и сейчас я преподаю у себя на факультете эстетического образования студентам вокал. То есть работаю как с белорусскими студентами индивидуально, так и с нашими китайскими партнерами. Творчыя падарункі на гала-канцэрце да юбілею «Альма-Матэр» падрыхтавалі і народныя калектывы установы, як ансамбль музыкі, танца і песні «Рэй». Яны таксама працуюць на факультэце эстэтычнай адукацыі, як і заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Антон Заянчкоўскі і народная артыстка Маргарита Александрович з акадэмічнага музычнага тэатра. Для меня самый любимый сейчас номер из самого любимого мюзикла Софья Гальшанская – это «Белорусские сны». Моя любовь передастся зрителям, и мы вместе споем. Кто в голос споет, кто душой споет эту песню. На плошчы светлы між нябёс пачатак усяго. Твой шлях, твой лёс, маё жыццё адно да аднаго. Такімі словамі сцвердзілі сваю любоў да роднага універсітэта удзельнікі народнага літаратурнага тэатра «Жывое слово». Тэатр уже 58 гадоў існуе пры педагагічным універсітэце, і на сённяшняе свята 110годдзя БДПУ мы падрыхтавалі кампазіцыю. Яна складаецца з твораў розных аўтараў, адным з якіх з'яўляецца Максім Танк, у гонар якога і названы наш універсітэт. Кампазіцыя расказвае пра тое, што ў свеце ёсць шмат розных кірункаў, але мы выбралі менавіта той, які вядзе да нашага універсітэта. Вядучая педагагічная ВНУ Украіны змяняла статус і назвы, але з гонарам рыхтуе будучых настаўнікаў і сёння. Пажадалі доўгіх гадоў Альма-Матэр Алесь Мойскі і Іван Пекалёў на гэтым культурным тыдні. У снежні будзе адзначацца 105годдзе з дня нараджэння народнай артысткі Беларусі СССР Галіны Макаравай. Але ўжо на гэтым культурным тыдні адкрылася выстава да яе юбілею.
У гасцёўні Уладзіслава Галубка увазе наведвальнікаў прадстаўлены прафесійны і асабісты бок жыцця актрысы праз калекцыі унікальных прадметаў. Яе творчы шлях пачаўся ў Нацыянальным акадэмічным тэатры імя Янкі Купалы, які тады яшчэ называўся Беларускі дзяржаўны тэатр. На гэтых падмостках артыстка і раскрыла свой талент у стварэнні народных персанажаў. У экспазіцыі прадстаўлены афішы спектакляў, тэатральныя касцюмы з пастановак, замалёўкі да іх. Тут жа на фотаздымках можна ўбачыць Галіну Клементьевну у вобразе Лушкі з п'есы Лявоніха на арбіце Андрэя Макаёнка. Камедыйную гераіню за ўвесь час творца сыграла 600 разоў. Познаёмиться с образом артистки можно и праз живопись. Есть портрет посвящения Галине Клементьевне Макаровой, который на время работы выставки предоставил Белорусский союз художников. Картина посвящена народной артистке. Художник Алексей Кузьмич написал. Он писал серию портретов купаловцам. Працягваем знаёміць вас з важнымі юбілейнымі датамі гэтага культурнага тыдня. 85 гадоў таму ў Брэсце была адкрыта музычная школа. Цяпер гэта дзіцячая музычная школа мастацтваў нумар 1. За гады існавання установы там узнікла вялікая колькасць творчых калектываў. Сярод іх тыя, якія носяць званні узорны, народны, заслужаны. Пра гісторыю стварэння дзіцячай школы мастацтваў, дасягненні вучняў і планы на будучыню ў размове з дырэктарам установы Александром Солонинком. Александр Евгеньевич, здравствуйте. Здравствуйте. В отзывах о Брестской музыкальной школе номер 1 прочитала следующее, что это отличная школа с советскими традициями. В вашем учебном заведении действительно осталось что-то неизменным за 85 лет? Я уже сам продукт достаточно немолодой и с удовольствием придерживаюсь тех добрых традиций, которые были выработаны в системе начального музыкального образования еще в Советском Союзе. Это трехступенчатое музыкальное образование, музыкальная школа, музыкальное училище, сейчас колледж, и консерватория, сейчас Академия музыки. И испокон веков очень высокие требования предъявлялись к обучению именно в музыкальной школе. Там закладывался фундамент музыкального образования, который уже развивался на следующих ступенях обучения. Поэтому, да, я в лучшем смысле этого слова придерживаюсь, наверное, тех еще основ советского времени, которые дают свой результат, потому что дети наши, многие участвуют в конкурсах, фестивалях. У нас один из лучших показателей по профориентации. Активно занимаются концертной деятельностью. Поэтому я рад тому, что так происходит в нашей школе. В 1939 году первые воспитанники обучались игре на фортепиано и мандолине. Сейчас на каких инструментах играют ученики? Сейчас у нас происходит обучение по 16 специальностям. Не буду все перечислять. В общем-то, это основные инструменты, которые используются в симфоническом оркестре, в народной музыке. Это баян, аккордеон, духовые инструменты, скрипка, виолончель. И, конечно, фортепиано. Королева, так сказать, обучения, наверное, в любой музыкальной школе. Мы, в общем-то, больше нацелены на классическое обучение, на классических музыкальных инструментах. Выпускников школы без преувеличения можно встретить по всему миру. А какие имена вписаны в ее историю, кроме Эдуарда Ханка, Игоря Корнелюка? Действительно, и сегодня наши многие выпускники работают практически во всех ведущих музыкальных коллективах города Минска, Республики Беларусь, областных центров, районных центров. Действительно, вы правы, они разбросаны по всему миру. В целом, как часто выпускники посещают школу с мастер-классами, с концертами? Да, у нас традиционно есть такие концертные встречи с нашими выпускниками. Вот буквально и в прошлом, позапрошлом году мы проводили встречу с выпускниками, которые занимаются в Брестском музыкальном колледже, провели интересный концерт. А через год провели концерт уже детей, которые закончили не только музыкальный колледж, но и Академию музыки, работают в различных учебных заведениях города Бреста. Это действительно наша традиция. И вообще традиция школы – это преемственность, потому что более 2/3
состава педагогического нашего коллектива – это ее бывшие выпускники. Ровно 60 лет назад коллектив удостоился звания «Музыкальная школа отличной работы». А в целом, какими наградами за это время была отмечена музыкальная школа? Добрые традиции были заложены еще действительно очень давно. Но мне очень приятно, что нынешнее поколение школы эти традиции не только продолжают, но и достигают более высоких позиций. Тем более, что в 90-м году нашей школе, которая была одна-единственная в городе Бресте, выделили здание, и школа разделилась на два отдельных учебных заведения, номер 1 и номер 2. Коллектив разделился. И, естественно, приходилось начинать все с нуля. Это произошло в 1990 году. И за это время нам удалось создать 10 творческих коллективов. Из них 7 носят звание образцовый, народный, заслуженный коллектив. Наши дети являются постоянными участниками конкурсов, фестивалей, где становятся лауреатами, дипломантами. У нас более 17% в среднем ежегодно поступают в среднее специальное учебное заведение. Это один из лучших показателей Брестской области. И приятно, что государство замечает наши успехи. Достаточно сказать, что школа отмечена специальной премией президента Республики Беларусь по поддержке талантливой молодежи, кстати, одной из первой в Республике Беларусь. Школа награждена почетной грамотой Совета министров Республики Беларусь, почетной грамотой Министерства культуры. Школа отмечена благодарностью президента Республики Беларусь. Такого букета наград, я думаю, не имеет ни одна школа в Республике Беларусь, чем мы очень гордимся. 85-летие – замечательная юбилейная дата. Какими мероприятиями она будет отмечена? Мы уже проводим ряд концертов не только в городе Бресте, но и в районных центрах. А самый главный будет концерт, посвященный 85-летию школы в Академическом театре драмы. Мы традиционно уже не одно десятилетие проводим там не только юбилейные концерты, но и рядовые, отчетные 2 раза в год. Конечно, на такой концерт мы приглашаем гостей. Это, безусловно, в первую очередь наши выпускники. И вот в этом году мы решили провести такую интересную линию, когда наши ученики будут выступать, но затем будут выступать также учащиеся музыкального колледжа, куда приходят выпускники школы, а затем будут выступать студенты Академии музыки, куда тоже наши выпускники приходят учиться. Ну и еще будут гости из учебных заведений Беларуси, где уже после окончания Академии музыки работают наши выпускники. Я думаю, что это будет интересно зрителям увидеть вот этот вот рост от детства до взрослого состояния людей. У гэтым годзе ў Казахстане шырока адзначаецца юбілейная дата. 125годдзя з дня нараджэння вядомага казахскага і савецкага геолага, заснавальніка і першага прэзідэнта Акадэміі навук Казахстана Каныша Сатпаева. З нагоды гэтай падзеі ў сталічным кінатэатры «Перамога» паказалі кінакарціну «Каныш». Стужка расказвае пра пачатак навуковай дзейнасці геолага, які распрацаваў радовішчы марганцавых руд. Гэта дазволіла ў гады Вялікай Адчыннай вайны выпускаць броневую сталь. Это очень важно для развития нашего культурного сотрудничества, для того, чтобы мы лучше узнавали друг друга. Для нас это показ очень важен, потому что Каныш Имантаевич Сатпаев – это легендарная фигура в истории Казахстана. Ганна, згадзіся, надыход зімы заўсёды прыносіць з сабой прадчуванне цуда, прыемнае чаканне навагодніх свят. Так, асабліва сёння ў першы дзень каляндарнай зімы. А для дзетак зімнія забавы пачаліся яшчэ трошку раней. На гэтым тыдні ў літаратурна-мемарыяльным музеі Якуба Коласа прайшоў фестываль дзіцячай кнігі «Гуляй, зіма, твая часіна». Наша здымачная група таксама завітала на мерапрыемства, і ўсе падрабязнасці раскажа наш карэспандэнт Парея Брэхун. Сёння ў Коласавым доме пануе дзіцячы смех, сустрэчы з любімымі пісьменнікамі, гульні і віктарыны. Зараз усё пакажам і раскажам.
Фестываль праходзіць ужо 7-й раз. Агульная назва гэтай падзеі «Міхасёвы прыгоды». І гэта не выпадкова, бо так свой твор назваў Якуб Колас і прысвяціў яго свайму малодшаму сыну Міхасю. Фэст праводзіцца некалькі раз у год, таму кожны раз ён мае дадатковую назву, якая раскрывае тэму восені, зімы, лета або вясны. Гэтым разам «Гуляй, зіма, твая часіна». А ідэя ўзнікла якраз такі 3 гады таму. Да мяне прыйшлі ў госці Карлюкевіч Алесь Мікалаевіч, старшыня Саюза пісьменнікаў і дырэктар выдавецкага дома «Звезда», і дырэктар кніжнай крамы «Академ кніга». З такой ідэяй, чаму б не паспрабаваць рабіць тут фестываль, таму што у вас свая тэрыторыя. Мы пачыналі яго менавіта летам, а прысадзібная такая тэрыторыя, яна дазваляе да таго, каб размяшчаць яшчэ і на вуліцы, рабіць мерапрыемствы. І я на гэта пагадзілася з вялікім задавальненнем. У межах фестывалю маленькія чытачы сустрэліся з вядомымі літаратарамі, сярод якіх пісьменніца Кацярына Хадасевіч-Лісавая. У яе свой падыход да дзіцячай аўдыторыі. Творца прынесла з сабой на сустрэчу галоўных герояў сваіх кніг у выглядзе цацак. Дзеці былі ў захапленні, калі пабачылі лісічку-красуню і вухуціка, іншапланетнага хлопчыка. Самі чытачы, мае юныя сябры, вельмі натхняюць. Ужо каторы год, каторы фестываль, мы разам, і мне вельмі хочацца кожны новы сезон, кожны новы сустрэчы, чымсь іх парадаваць, здзівіць, нешта казачнае прапанаваць. Падчас сустрэчы з Кацярынай Хадасевіч-Лісавой адбыўся нават паказ мод. Пісьменніца прадставіла юным сябрам начныя піжамы з выявамі герояў сваіх твораў. Мадэлямі сталі самі маленькія чытачы. Асабліва полюбілася дзецям кашуля з вухуцікам. Да, я читала, мы с мамой вместе читали все книги. Мне очень понравилось, и было очень интересно, что там будет у Хутика. Но я, когда открывала картинки, я все-таки поняла то, что там будет. Хутик, он инопланетянин, и у него разбился корабль, и он прилетел к девочке Уладе. И они подружились и смастерили ему корабль, и он полетел на свою планету Вухути. Маленькім гасцям пашчасціла сустрэцца з унучкай Якуба Коласа, якая вырасла ў доме песняра. Марыя Міцкевіч расказала пра жыццё і творчасць дзядулі. Я заўсёды кажу, што хто будзе добра слухаць, той адкажа на ўсе пытанні. Бо пасля лекцыі ідзе віктарына, у якой дзеці прымаюць удзел і атрымаюць маленькія падаруначкі за кожны правильный адказ. Безумоўна, дзеці павінны ведаць нашых песняроў, і такім чынам у мае віктарыне ёсць і здымкі там, і у лекцыі таксама шмат фотаздымкаў, шмат, можа, такіх урыўкаў з творам, каб дзеці не проста ведалі, што ёсць такі Якуб Колас, а што напісаў менавіта для дзяцей, якія творы, ну і проста пра яго лёс. Падчас фестывалю дзеці прынялі ўдзел у майстар-класах, а таксама паўдзельнічалі ў віктарынах. Супрацоўнікі дзіцячай бібліятэкі нумар 5 горада Мінска сыгралі з маленькімі гасцямі ў розныя гульні. Напрыклад, перакласці назвы птушак на беларускую мову альбо аднавіць паслядоўнасць радкоў у творах беларускіх паэтаў. Сегодня в рамках фестиваля выступали не только известные белорусские писатели, но и участвовали детские библиотеки. Ну, если в библиотеке, то значит мы говорили о книгах, о детских писателях, белорусских сказках, о пословицах и поговорках. Начали мы программу с презентации символа Беларуси. Дети нам отвечали все, что знают про символы. Не только традиционные, но и народные. Адна з галоўных мэт фестывалю – гэта прывіць дзецям любоў да чытання і сапраўдных каштоўнасцей, у чым упэўніліся Марыя Брэхун і Арцём Хлушук спецыяльна для культурнага тыдня. 10-е беларускія калядныя адукацыйныя чытанні адбыліся ў Мінску. Гэта навукова-практычнае мерапрыемства прайшло пад назвай «80годдзе вялікай перамогі, памяці і духоўны вопыт пакаленняў» да 25годдзя саюзнай дзяржавы. Яго зладзіла Беларуская праваслаўная царква ў Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі. Там узнагародзілі пераможцаў рэспубліканскага літаратурнага конкурсу «Кніга мне, кніга ува мне» і адбылося пленарнае паседжанне. Рождественские чтения – одно из важнейших всенародных событий, которое дает возможность живого общения на исторические, интеллектуальные темы, представляет возможность дискуссии и знакомства с различными мнениями, в том числе с точки зрения православной церкви.
Канцэрт паралелі творчасці, прысвечаны Валеру Абадзінскаму і Валянціне Талкуновай, прайшоў у вялікай зале Беларускай дзяржаўнай філармоніі. Песні любімых артыстаў выканаў народны аркестр імя Жыновіча. Аранжыроўкі кампазіцыі зрабіў галоўны дырыжор, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Александр Крамко. Песні прагучалі ў выкананні салістаў Ігара Задорожнага і Анастасіі Рачыцкай, якія перад тым, як выконваць хіты Абадзінскага і Талкуновай, паглыблена знаёміліся з іх творчасцю, каб адчуць эмацыйнасць и характерность музыки. Я впадаю в сентиментальность и грусть, воле моей супротив, эти глаза напротив. Абадзінский — это изящность, это легкость, это душа, это такой особое состояние. Не случайно говорят, что он пел только о любви. Вот его репертуар строился именно на этих песнях. Народны аркестр імя Жыновіча ўжо не першы раз рыхтуе праграму з хітамі савецкіх артыстаў, і заўсёды вынік адзін – аншлаг і задаволеныя гледачы. Они пели, они творили, и люди их любили по-особенному. Я даже не скажу, кого больше, Толкунова или Абадзінского, но не в одно и то же время. Это был Советский Союз. Это были прекрасные песни. Лірычную оперу «Яўген Анегін» у 8-й раз аднавілі ў Вялікім тэатры Беларусі. Твор сімвалічна паставілі да 225-годдзя з дня нараджэння Александра Пушкіна. Да таго ж, з моманту паказу першай оперы ў 1879-м прайшло 145 гадоў. Гэтым разам было вырашана прадэманстраваць больш сучасны погляд на сусветную класіку. Для гэтага спатрэбілася шмат рэпетыцый. Расказаць мінскай публіцы гісторыю, якая не падуладная часу, сабралася вялікая каманда. Рэжысёрам-пастаноўшчыкам імпрэзы выступіла Ганна Маторная. Да гэтай оперы яна ішла больш за чвэрць стагоддзя, і сам твор разглядае як комплекснае сачыненне. Цікава, што аўтар лібрэта Пётр Чайкоўскі ў свой час таксама адзначаў, што тэкст «Сонца рускай паэзіі» адрозніваецца ад класічных оперных сюжэтаў. Тут няма мноства сцэнічных эфектаў і рухаў. Замест іх на першы план выходзяць чалавечнасць і агульная простота. Сложность заключается в том, чтобы отойти от шаблона вот этого оперного звучкодуйства и пения и просто повествовать роман словами, которые положены на музыку. Увасобілі пушкінскія вобразы як заслужаныя артысты, так і маладыя таленты. У свежым прачытанні героі набылі новыя ролі. Так Тацяна Ларына не проста захавала сваю амплуа сапраўднай рускай жанчыны, але і прадэманстравала яго станаўленне. Пускай еще в начале совсем девочка, еще не до конца сформировавшаяся, не до конца нашедшая в себе эту стать, эту гармонию, но вот она с самого начала она очень душевная, она очень добрая и она очень чуткая. У новым прачытанні, як і раней, увазе гледачоў 7 карцін, аднак гэтым разам было вырашана прадэманстраваць больш сучасны погляд на сусветную класіку. Сюжэт застаўся некрануты. Адноўлена была сцэнаграфія спектакля. Замест стварэння аўтэнтычных пышных інтэр'ераў у стылі канца 19 стагоддзя, творчы калектыў Вялікага тэатра ўвасобіў у вопратцы сцэны своеасаблівы сінтэз эпох. Напаўпразрыстыя дэкарацыі дэманструюць як формы вядомыя з антычнасці, так і служаць палатном для светлавой праекцыі, якая дазваляе хутка змяняць агульную атмасферу на сцэне. Перадавыя рашэнні прасочваюцца і ў касцюмах. Художник по костюму Татьяна Лисовенко. Работали мы совместно. Костюмы, они тоже передают аромат эпохи, но также с современными деталями. Это Гременский бал, где в костюмах использована печать картин того времени. И в сценографии также я пользовалась картинами художников XIX века. Акрамя апавядальнай лініі, у арыгінальным выглядзе засталіся і партытуры, створаныя Пятром Чайкоўскім. Першапачаткова опера стваралася для камерных падмосткаў, але пазней была адаптавана аўтарам пад фармат гранд-сцэны. Менавіта гэта рэдакцыя і была выкарыстана для пастаноўкі ў Вялікім тэатры Беларусі. Тут мелодыі балансуюць паміж драматычным і акадэмічным. Музыка Чайковского, она вообще, она настолько выражает, вот и даже если вы посмотрите, когда вы увидите сцену дуэли, то там вообще все говорит. И вот окончание этой сцены, когда Онегин убивает Ленского, там такое проведение темы в оркестре, что не хочется двигаться. Прэм'еру шэдэўра рускай кампазітарскай класікі плануюць прадставіць і падчас мінскага міжнароднага каляднага опернага форуму.
Мы рады былі пазнаёміць вас з самымі актуальнымі фестывалямі, канцэртамі і выставамі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, і мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.